загаром, країна, у якої і гроші, люди, зайці, країна, за якою воювати пойдуть здрайці, країна забитих вчорашніх героїв, країна п'ятої колонни, дисидентів і згоїв, країна вишиванців, кольору хакі, країна бел-червона, зеленим фаршмаком. Продается країна, а мальчик ударом целая країна. А что мало? Продается країна, а мальчик ударом целая країна. А что мало? Старої закалки, країна сама потребує не перника, а палки, країна квітнеючих банків і квітнеючих колоній, країна одноруки, пляцкаючих долоній, країна на кукішках, тітушек у погонах, країна не воює, але в латентним полоні, країна за позиції, незрозумілої позиції, країна під абзацом не женщин, а міліція. Продается країна, а мальчик ударом целая країна. А что мало? Продается країна, а мальчик ударом целая країна. А что мало? Країна шматниці хапає шкварки, країна балбанесов засохших на дні чарки, країна безплатної медицини у капертах, країна спайсових закладок по під'їздах, країна простая, який писав вірші, країна знаних поетів, тому що сидівши, країна програмістів і хоккеїстів, країна звольнених істориків по списах. Продается країна, а мальчик ударом целая країна. А что мало? Продается країна, а мальчик ударом целая країна. А что мало? Країна суворих селекторних нарадів, країна сумісних ученнів і парадів, країна президентів на затриманих, країна депутатів навечно браних, країна як пакета полотоні копає садков, країна по контракті нанятих рабов, країна свободи по вечорах на кухнях, країна надії, що на сутках тухне. Вітаю вас, сябры, вельмі прыемна вас бачыць. Сёння так без кліпа вырашыла, тому што песня, гэта такая моя зараз песня, я з ёй хожу і тролю тых, хто не дотрымваецца пра беларускага напрамку. Нагадваю, мы ёсць беларусы сумленныя, таму вось, гэтая песня, яна насправді зараз побач са мной, і мы яе вмыкаем, калі гэта трэба. Гэта гурт Дзецюкі, вельмі такой уже вядомы для мяне, прыватна я яго адчыніла для сябе не так давно, але тым не менш, для мяне мне падабаецца і раю яго паслухаць. У апісанні, напэўна, дам песню, але як заўсёды забуду, таму прашу маіх мадэратараў, я вас вітаю шчыра. Дадайце, калі ласка, Дзецюкі, няхай людзі слухаюць, насалоджваюцца, таму што, мне здаецца, яны вельмі добра робяць сваю справу, і я раю вось іх праслухоўваць час ад часу і нагадваць, што Беларусь не прадаецца. Зараз з вами прывітаюсь, як заўсёды, мне вельмі прыемна бачыць, давно не выходзіла, таму сёння мы вырашылі, што не без дапамогі сяброў з боку, якія сказалі, бегчы ў стрым хутчэй. Таму сёння
распавяду астатнія навіны, якія ў нас тут адбываюцца, распавяду, што мы плануем у бліжэйшы час рабіць і ўвогуле як наш настрой, што мы мяркуем у выглядзе ў тых падзей, якія зараз у Беларусі адбываюцца, што кажуць нам міжнародныя суполкі, хто да нас звярнуў увагу, падрабязней трошкі пазней, таму што мне трэба што зрабіць? Правільна прывітацца з вамі. Рамул Шеридан, мне здаецца, гэта сябры, я некалькі дзён таму, напэўна, 2 дні таму я размаўляла з цудоўным панам Александром Беспалым, вельмі цудоўная размова выйшла, і на гадзінку мы так з ім абмеркавалі падзеі, вельмі зжата, але я ўпэўнена, што гэта не астатняя наша з ім размова, і мы, напэўна, сустрэнемся ў бліжэйшы час з ім зноў. У нас ёсць такія размовы паміж сабой, таму я ўпэўнена, што час ад часу я буду дадаваць новую інфармацыю. Мне вельмі прыемна, што ён адгукнуўся на прапанову зрабіць вось такі сумесны стрым, таму на канале Александр Беспалы можаце паглядзець нашу з ім размову, а сёння я глядзела больш за 11 000 пераглядаў, больш за 365 каментароў, то бок зацікавіла відэа, і калі вам цікава, у мяне у апісанні ёсць мае улюбленыя каналы, там таксама ёсць канал Александра, можаце па спасыланнічку проста да яго звярнуцца і паглядзець. І, дарэчы, я вам вельмі раю пазнаёміцца, калі вы яшчэ не ведаеце, можна сказаць, блогера, але больш ён як валанцёр дапамагае украінскай арміі, і я ўжо шмат разоў казала, што мы не можам ацаніць Александра дапамогу, таму што колькасць выратаванага жыцця нам невядома. То бок, колькі ён, насправдзе, дапамог колькасці якой людзям, гэта немагчыма палічыць, таму вам раю перайсці на яго канал і паглядзець, што мы там з ім напрацавалі. Так, я беларус. Шчырыя вітанні, Владзімір, таксама планую з табой запісаць у бліжэйшы час нейкую рэч, паглядзім зноў жа ж такі, што з гэтага адбудзецца, сустрэнемся абавязкова і паразмаўляем з боку тых падзей, якія зараз у Беларусі адбываюцца. Я ўпэўнена, што гэта будзе вельмі клёвая размова, таму чую цябе і з задавальненнем слухаю і бачу на іншых пляцовачках. Учора ў Піра мы з табой прыемна размаўлялі з маім кумам, таму мне здаецца, трэба хадзіць на іншыя пляцоўкі, прапанаваць сябе, каб распавесці інфармацыю, таму што яна, вы бачыце, у якім выглядзе паступае, асабліва зараз, калі падчас прапаганды велічэзнай нас спрабуюць неяк заткнуць, і гэта трэба рабіць. Таму ходзім па пляцоўках і распавядаем, што адбываецца ў Беларусі. Івіка, сябровачка, моя вітанечка, шчыра дзякуй, што завітала. Зарт бачыў прывітанне, ўжо не першы раз бачыў у чаце ў сябе, калі не памыляюся, таму вельмі прыемна, што вось людзі далучаюцца да нашых суполак і цікавяцца тым, што адбываецца ў нас тут. Семён закапае брата. Прывіт з Львова, Львов, вітай, Львів. Я сама з Тернополя, тому це годинка їзди до Львову. В Львові буваю від часу декілька разів на рік, тому вітаю, братній Львів. Степан, бачу тебе. Шановне панство, вітання з України, пишіть Укропов. Дякую щире. Нешта у мяне сварыцца трошкі ОБС-ка, магу падгальмоўваць, таму што не вельмі добра ў мяне тут інтэрнэт, на жаль, але гэта тэхнічныя праблемы, якія мы абавязкова вырашым. І, дарэчы, донейтар не працуе на экран, на жаль, я не змагла яго чамусьці аднавіць, і таму, калі вы робіце донейт, я абавязкова звярнусь у тэлефоне да донейшана і пагляджу, што вы мне пісалі, і агучу, як заўсёды. Прабачце мне, пакуль вось гэтыя тэхнічныя праблемы, але, на жаль, па-іншаму пакуль немагчыма працаваць. Месія Раісі, хіленку, што я ем. Гэта нармальная гісторыя, проста, я вось такая маленечкая. Гэта нармальна. Віктор Пакрапіўны, хай жыве Беларусь, Украіна з вами.
Господи, бережи Україну та Білорусь. Щиро дякую. Щиро дякую. Зараз буду розповідати. Живі вічно, моя синьовока пригажуня і героям вічна пам'ять. Я завсёды побач з вами і нагадую постійно, що я українського походження і Україна для мене так само вельми родна, як і Білорусь. Щиро дякую, що завітали. Алена докладаю, банда амаль собралася. О, гэта клёво. Джек Стейлер, вітаю. І я не продаюсь, це кльово. Ми патріоти, ми націоналісти, тому так, вельми складано нас купити. Нам завжди цікаво про Олену і за Олену. Дякую щиро. Я узнав про вас від Олександра Безпалова. Так, до речі, сябри, до мене долучилося амаль 400 чоловік після інтерв'ю з Олександром Безпаловим. Тому мені приємно, що зацікавилися білоруською суполкою, білоруськими подіями, тому що насправді небезпека Білорусі – це у тим ліку небезпека України, і з свого боку білоруси, справжні білоруси роблять усе можливе, щоб тут було спокійно, тому що повинно бути спокійно так само і на межі України. Тому ми тут від себе робимо все можливе, щоб не втратити, по-перше, свою незалежність, і, по-друге, не пустити сюди ворога, тому що ми ведаємо, що він не припиниться у Білорусі, це 100%. Тому зараз у нас увесь такий погляд наш накерован саме на те, як оборонити незалежність Білорусі. І я у тим ліку, і мої сябри, яких ви бачите зараз у чаті, ми робимо від себе все можливе, щоб не зрадити нашій країні, а оборонити її. І це робимо вельми мирно, демократично. Це для нас вельми важливо. Ну і бережемо актив, звісно. Сілін Дмитрий, віншую, шановний, я віншуємо, дякую. Да, можна так щиро сказати, що мені віншують з виходом у ефір, тому що довгий час мені не було. Так, покуль ось справи у нас відбуваються, що не завсёди є можливість вийти. Хто там базарить буде, я просто інший, я вивця. Джек Стейлер, не треба так казати. Приватна знайома, чудовний хлопець, насправді, тому... Не шалите в чаті. Не, шалите, але мирно шаліть. Вітаю, Нью-Йорк, Леонід Авкіменко, бачу. Тут є у мене Інна Лапіцька, я з Вашингтона, і я бачу Нью-Йорк, вітаю, вельми приємно. Долучайтеся до білоруської суполки, до української суполки, тому що нам вельми важлива підтримка. Зараз розповіду, що відбулося, чому я так щиро радуюсь, тому що у мене з інших країн зараз є у чаті люди. Розповіду обов'язково, тому що це ось, все в серці, насправді. Буду радий разом випити кави та знати, коли будеш у Львові. Обов'язково. Олексій Киреєв завітав до нас у чат, пише, що я пригажуня. Я нагадую, я завсёди пригажуня. Це нормально. Алена, москалі не розуміють. Подобайка, хай живе Білорусь, Олександр Безпалов, красава, брати Білорусь, підписуйтесь, інвалід АТО. Пробачте, я хотів би стати вегетаріанцем, Джек Стейлер, нема питання. Зробимо, все можливе себе зробимо, як мирно, їли траву. Я жартую, звісно, ні, це нормально. Ромул Шерідан, я білорус вас вітаю, братка. Вельми приємно бачити, що білоруси і українці останній час особливо часто вони кажуть один одному браття, сестри. Мені вже не називають там, мабуть, по ніку моєму, а пишуть Олена, сестра, що мені приємно вельми, тому так. Крим вітає, вітаю український Крим. Так само робимо від себе усе можливе, щоб у юрисдикції України був Крим. Нагадую, Крим – це Україна, це було, є і буде завсёди. На жаль, він зараз окупований, але я впевнена, що правда існує і обов'язково справжні кримчані, вони будуть юридично вдома. Тому чекаємо вас, і я буду одна з тих перших, хто на державну установу блакитно-жовтий прапор повісить. Обіцяю. Так, трошки порозмовляли.
Будуть додаватися нові люди, буду привітати час від часу. Щиро дякую, що ви побач, 40 людей зараз з нами. І так, у світі останніх подій. Привіт, брати Кремлин. Так, вельми приємно. Що відбувається у Білорусі? Останній час ми бачили, особливо останній місяць, ми бачили, що вельми велика кількість людей була затримана, людей помістили за крати, людей забирають з вулиці, викрадають. Ми вельми гучно про це кричали, ми були незадоволені, тому що ми бачимо, що порушаються наші права. Хто не ведає, конституційне право на життя – це основне. Тобто, ніхто не має права над нами здекуватися. Немає сенсу, які у вас там погони, відзнаки є. Ми громадяни цієї країни, і коли ми лічимо, що треба висловити якийсь недовір до влади, ми маємо право це зробити. Але чомусь влада лічить, що вони вищі за закон і мають право ось таким чином поступати. Завтра мы чекаем некоторых людей. Коли все будет добре, я выйду з стрима. Коли не будуть глушити, я вийду з відео після того, як у мене з'явиться можливість долучитися до інтернету. Тому чекаємо завтра наших сябров. Зараз відчинено 17 кримінальних справ по артикулу 342. Хто не ведае, гэта арганізацыя масавых сходаў, але праблема гэтага артыкулу, якой інкрымінуюць у тым ліку, гэта, па-перше, Миколай Статкевич. Ён ужо адбываў тэрмін 5 год па гэтаму артыкулу астання. І нагадваю, ён быў адзін з тых 9 чалавек, якія не напісалі гэтага запрошення, каб іх вызвалілі раней. Ён адсидзеў поўны тэрмін амаль, таму у гэтым сэнсе Миколай Викторович ён ужо адбыў адзін тэрмін па гэтаму артыкулу і зараз яму зноў яго інкрымінуюць. Для Лукашэнкі гэта вельмі такі моцны чалавек, якім можна шантажаваць Еўропу. Чаму? Таму што астатняя падзея, калі вызвалялі Миколая Викторовича, гэта было пад умоў, што некаторыя санкцыі будуць прыбраныя. То бок зараз я так бачу сітуацыю, гэта маё прыватнае меркаванне, што ён зноў стаў заручнікам сітуацыі і ён будзе вось гэтым чалавекам, якім будуць шантажаваць Еўропу, каб зняць частину санкцый. Што мы далей бачым? Беларусы пачалі вельмі актыўна, на мой погляд, зноў ж такі выказваць свае незадаваленні. Робяць яны зараз гэта рознымі спосабамі. Не без затрыманняў ёсць у нас. Усё яшчэ затрымваюць. Калі не памыляюся, паслявчора 17 чалавек было затрымана. Зараз фармуліроўка вельмі простая. Нам здаецца, што вы выглядаеце неяк не так, таму хапаюць чалавека з вуліцы і садзяць у бус і вывозяць невядома куды. То бок гэта практыкуецца. І што цікавае, памецілі беларусы, што нумары машын, яны на розных машынах могуць быць аднолькавыя. То бок яны маніпулююць яшчэ і з нумарамі машын, каб немагчыма было ўладальніка гэтых нумароў неяк не адстежыць альбо пабачыць. Насправді мы не так давно праходзілі, пасля вчора мы праходзілі па Менску і бачылі бус, якой выкрадаў Вераніку Мішченко. Я пазнала нумары, і я проста показала, што іменно гэты бус забіраў Вераніку доўгі час. Таму яны гулькаюцца, яны парушаюць, зноў ж такі нагадваю, парушаем не мы, парушаюць яны. Мы робім усё згодна Канстытуцыі, мы выходзім у мірныя пікеты, стаем у чэргі, ходзім у крамы, і на фоне гэтага ўсяго прадоўжваюць выкрадаць людзей. Зараз распавяду некаторыя інтэрв'ю, якія я брала у людзей, якія пакінулі Ахрэсціна. Я мала павагу з імі размаўляць, і ва ўсіх людзей, амаль ва ўсіх людзей адныя і тыя ж меркаванні наконт таго, што адбываецца на Ахрэсціна. Нагадваю, гэта наш ціп.
там зараз знаходзяцца людзі, якія адбываюць тэрмін па сотнях. Тыя 17 людзей, якім зараз шыюць крымінальную справу, яны знаходзяцца на Валадарсках, гэта СІЗА нумар 1 у Менску. Яны чакаюць, калі ім афіцыйна будуць прад'яўлены вось гэтыя звінавачванні. Не ведаю у чым, таму што па артыклу 342 гэта трэба было, каб парушалі рух машын, то бок транспарт, каб стаяў, ён не мог рухацца ўперад, былі праблемы на дарогах. Потым крамы вымушаны былі з-за падзей, якія адбываюцца на вуліцы, зачыніцца, то бок у іх там нейкія падзеі, яны не маглі працаваць з-за таго, што там бастуюць людзі альбо нешта іншае робяць з-за масавых сходаў. Потым мы там не маглі дазволіць хуткай дапамозе, напрыклад, даехаць да места прызначення. Усё гэта брахня. Хто сцежыў за маімі стрымамі, хто сцежыў за стрымамі ў іншых суполках, бачылі, што нічога такога не адбывалася. Мы прыходзілі ў мірныя пікеты, мы ставалі побач з кандыдатамі, у кандыдаты на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. І калі не памыляюся, Дзмітраеву, яму таксама накінулі 15 сотняў, далі, але я яшчэ не бачыла паведамлення, што ён іх адбыў, за тое, што ён нібыта прымаў удзел не ў сваім пікеце, ён кандыдат у кандыдаты, а ён быў побач з Пашай Северынцам, якому яшчэ не далі па артыкулу 342 ніякіх замоў, але тым не менш звінавацілі ў тым, што ён таксама быў арганізатарам нейкага умоўнага масавага сходу. То бок, маніпуляцыі вельмі яскравыя. Я бачу, што з заканадаўства, ведаеце, як ёсць прыказка «закон я дышла», таму вось яны гэтым карыстуюцца. Абсалютна злачынная ўлада, абсалютна злачыннымі спосабамі зараз ставіцца да сваіх жыхароў, да сваіх грамадзян. То бок, на фоне ўсяго гэтага, калі глядзіш, нехта піша 37-й год, не, сябры, гэта 20 год, мы ў цэнтры Еўропы, час, калі нам праз кожнага проста ўцюга даносіць інфармацыя, што правы чалавека, яны прыярытэтныя. Не так гэта. Насправді, у цэнтры Еўропы можна гвалтаваць сваё населенне. Я нагадваю, што наш хітра зачосаны сказаў, што COVID-19 мы перамаглі. На сёння статыстыка амаль 60 000 захворвань, пры гэтым 425, калі не памыляюсь, можа трошкі больш людзей загінутых. Гэта брахня з усіх бакоў ідзе, то бок тут нельга казаць, што ўлада паводзіць сябе ў інтарэсах грамадзян. Не. Яны паводзяць сябе як зраднікі, і таму зараз мы чакаем людзей, якіх умоўна зарэгіструюць, але тут я бы хацела звярнуць увагу. Вельмі важліва. Чаму? Таму што я бачу, што адбываецца абсалютная такая прапаганда супраць апазіцыі, дзеючай апазіцыі. Вельмі багата паведамленняў чытаю кожны дзень. І што тут галоўнае? Я трошкі, мабыць, падгальмоўваю, я не бачу. Што тут галоўнае? Глядзіце, яшчэ зімой, калі я з вамі размаўляла, мы зноў ж такі абмяркоўвалі адзінага кандыдата і стратэгію Мікалая Статкевіча. Усе вы ведаеце, што ў красавіку месяцы Паша Северынец пакінуў гэтую суполку, якая павінна была стварыць гэтага адзінага кандыдата, і ён прыпыніў праймерыз, таму што пачалася пандэмія, і ён палічыў, што жыццё людзей, яно важлівей за праймерыз, і ён проста выйшаў з гонкі, пакінуў суполку, і далей пашлі ўжо некаторыя кандыдаты, але насамрэч, як мы бачым, адзінага кандыдата так і не вылучылі. У той жа час каманда Мікалая Статкевіча прапрацавала пытанне вялікай колькасці кандыдатаў, і мы вырашылі, што мы будзем выходзіць з розных бакоў, і такім чынам мы дадзім магчымасць вялікай колькасці людзей сказаць, даць у гэты вольны мікрафон тое, што рабіў Сергей Ціхановскі, але ў вялікай колькасці, то бок арганізаваць вялікую колькасць пікетаў, арганізаваць вялікую колькасць плошчаў,
каб людзі спакойна маглі прыйсці і распавесці іншым пра свае праблемы, пра свае меркаванні наконт таго, што адбываецца ў Беларусі. І я нагадаю, што 30 кандыдатаў пратэсту плюс Сергей Ціхановскі, ну, чамусьці ўлада палічыла, што мы вельмі для іх небяспечныя, і яны не дазволілі нам у выглядзе Лідзіі Ярмошынай прадоўжыць вось гэтую гонку. Па стратэгіі Мікалая Статкевіча да нас далучылася Ольга Кавалькова, яна была таксама кандыдатам пратэсту, збірала подпісы. І што тут вельмі важліва, мы паступова прапрацоўвалі кожнае пытанне, і вынікам вось гэтых пратэсных акцый, якія мы планавалі зрабіць, гэта поўны байкот выбараў. Чаму? Таму што выбараў у Беларусі не існуе. Вы можете хадзіць, рваць бюллетень, вы можете хадзіць галасаваць за кандыдата, якой вам падабаецца. Вы можете хадзіць і гучна біць у каструлю на участку і казаць, што мне не падабаецца тое, што адбываецца. Тут падкрэсліць галоўнае, трэба гэта прыходзіць і ўсё. Далей нічога больш рабіць не трэба. Галоўнае, што вы з'явіліся. Зараз мы яшчэ не атрымалі дакументы, калі яны будуць у нас на руках. Да нас звяртаюцца людзі, і яны паказваюць, што за іх пакінулі подпісы, і яны ў нейкіх суполках дзяржаўных састаяць, то бок, што яны будуць рабіць, альбо яны сцежаць, альбо яны будуць нейкія спісы фармаваць. Людзі не ведаюць, яны проста бачаць свае фаміліі ў спісах і бачаць подпіс, якой яны не ставілі. Мы зараз зноў ж такі збіраем інфармацыю і будзем глядзець, для чаго гэта робіцца, што зноў там ўлада прыдумала такога, чаму яны выкарыстоўваюць гэты вось адмінрэсурс. Хто не ведае, у Беларусі вельмі ў гэтым сэнсе працуюць добра кадры, яны проста бяруць на месцы спісы людзей, якія працуюць, падрабляюць дакументы. Я ўпэўнена, што і подпісы за людзей ставяцца без іх ведама, то бок, чалавек нават не ведае, што ён пакінуў подпіс. Гэта працуе тут заўсёды, гэта не ўпершыню, і мы пра гэта ўсё дакладна ведаем. І зараз мы збіраем зноў ж такі вось гэтыя факты для таго, каб у чарговы раз паказаць, што ўлада брэша, яна злачынная, і яны не будуць гуляць па правілах, якія яны ж самі прапісалі у Канстытуцыі і ў заканадаўстве. Таму у гэтым сэнсе, калі ёсць вось такія праблемы, што вы ведаеце, што вы ёсць у спісе, а подпіс вы свой не пакідалі, вы можете пісаць нам у прыват. Я ёсць у чаце «Народная грамада», я ёсць у чатах іншых суполак, і тут звяртайцеся, можете звяртацца да нас, мы будзем неяк даносіць інфармацыю, каб і вас забяспечыць інфармацыйна, абараніць неяк, і ў той жа час паказаць людзям інфармацыю, каб яны ведалі, што 26 год уже нам брэшуць, і вось тут сядзіць уже няма сэнсу з гэтым далей працаваць проста. Ужо ўсё, ужо больш сіл няма. Давайце з вамі трошкі пажыву, распавяду, што мабыць, ёсць пытанні да мяне, таму што я вас не бачыла доўгі час. Пра банду мне пішуць. Так, пра банду зараз распавяду таксама, што мы там робім. Каму ж Беларусь так не даст удзельнікаў? Буду рады разам выпіць кавы, це я чытала. Так. Айдер, Хелен Саламчик, шчыры дзякуй. Жесть, просто 100 років через 2. Я не знаю, як собі підібних можна вбивати. Але бігом візьму, як москалі прийдуть. Ми робимо все магчиме, каб яны тут не панавалі. І, до речі, сьогодні Маруся Звіробій дуже кльову цитату я б хотіла до вас донести. Монголы падаюць іск на маскавітаў за тое, што яны выйшлі незаконна з Орды. Якая сьогодні прикольна Олена. Олена заўсёды прикольна. Арунас, вітаю, планую ў Літву з'ездзіць у хуткім часе, адчыняйце хутчэй мяжу. Я з задавальненнем да вас прыеду і паразмаўляю. Так.
Нешта складана у мяне сёння ўсё з інтэрнэтам, прабачце мне такое, калі ласка. Дарэчы, гальмуе інтэрнэт па ўсёй Беларусі. Я чула вельмі багата людзей, якія жаліліся, казалі, што вельмі дрэнна працуюць усе аператары. І зараз у нас зачыняюць, я не ведаю, зачынілі, не зачынілі. Ну, сёння дакладна я хадзіла на сайт, добра працаваў. Не будзе працаваць Тутбай і онлайнер. Гэта вельмі вялікія суполкі беларускія, якія, ну, я не магу сказаць, што яны абсалютна такія пра-апазіцыйныя, але час ад часу даюць інфармацыю. Вы будьте обережні з будь-ким, хто владу лізе, з Ціхановським теж майже холодні голови. Олег Рєвін, вітанечко, Олеже. Рада вас бачити. Вітаю, ключики. Так, ключики мої лепші у світі. Для чого гэта робіцца? Для вашага блага. Ну, так, яны мяркуюць, што для нашага блага. Ну, насправді, зараз, вось, калі Хелен просто... Ой, цёмчыкі, дзякуй. Я ўпэўнена, што, разумееце, калі суд да іх дабярэцца, яны ведаюць, чым гэта скончыцца. Яны баяцца ўсе. Мы бачым гэту істэрыку з боку ўлады. Па-першае, хто сцежыў за беларускімі навінамі, вы бачылі, мабыць, мы па сетках разносілі, вялікая колькасць людзей пачала фатаграфавацца, яны пры пагонах. Гэта розныя структуры беларускія дзяржаўныя, якія проста зачыняюць паперам лицо, твар, і яны пішуць нейкія рэчы, каб, ведаеце, нам ось такі сігнал падаць, што мы з вами побач. Мы вас не зрадзілі, мы побач з людзьмі, мы за народ. Прабачце мне, калі ласка, зараз прыйду руку. У мяне тут вельмі ўсё складана тэхнічна зараз. Зусім дрэнна працуе. Прабачце мне маю, калі ласка. Я не ведаю, прыбрала ўжо ўсё дрэннае, але ў той жа час нешта не падгальмоўвае. Ну ладно, як заўсёды. Так, павінен новы кампутер быць, але ведаеце, што ў мяне грошаў няма на новы кампутер, таму працуем у тых умовах, якіх мы можам працаваць. Я пра ўладу. Калі вы сцежылі за інфармацыяй астатні раз, вы бачылі, што неяк нашае ўсё дабіралася нейкімі абходнымі шляхамі да галоўнага цэнтру падзей на 3 ліпеня, і чамусьці вельмі так скромненько ён адтуль і выйшаў. І, дарэчы, мы бачылі, вельмі багата было відэа, распаўсюджвалі па сеткам, як проста людзі сустракаюць. І, ну, гэта было вельмі клёва, насправді, таму што людзі зараз вось такім чынам паказваюць, што яны незадаволены, яны грымяць у каструлі, яны вешаюць шары 3%, яны стучаць у тапкі, яны даюць гукавыя сігналы на вуліцы. То бок па-рознаму кожны ад сябе. Дарэчы, хто назіраў на Нямізе падчас нейкага там канцэрта, падчас канцэрту пусцілі актывісты самалёты з подпісамі «Свабоду палітвязняў». Гэта наш галоўны зараз хэштэг, таму што нашых, на жаль, палітвязняў ім шыюць крымінальныя справы на пустым месцы. І самае горшае, што я размаўляла з нашымі хлопцамі, якія выйшлі з Акрэсціна. Ну, насамрэч, гэта абсалютна нелюдскія умовы, у якіх яны там знаходзяцца. Зараз распавяду. Вітанне, сябры з украінскага Крыму, ПТН, ПНХ. Слава Україні, жыве Беларусь. Воістину хуйло, таму жыве вечна і героям слава. Што распавядаў Денис Урбанович, што распавядаў Максим Урбанович, што распавядаў Макоец, што распавядаў, астатні раз я брала інтэрв'ю у Мікалая Маслоўскага, ён таксама выйшаў з Акрэсціна, і яны усе як адзін кажуць пра проста жудасныя умовы, якія зараз на Акрэсціна. Мяне трошки сварыць за тое, што я пужаю людзей. Людзі, я не пужаю вас, таму што, ну, турма, яна і ў Афрыцы, мне здаецца, турма, але
Гэта трэба, напэўна, пастукаць трохі тым, хто гэта робіць і хто гэта падтрымуе. Чаму? Таму што яны удзельнікі злочыну, па-першае, таму што ліць хлорку на прыватныя рэчы гэта забаронена, так нельга рабіць. Па-другое, каб людзі сядзелі і дыхалі хлоркай, гэта таксама, трэба мець вельмі велічэзныя такія, я нават не ведаю, як гэта сказаць, я не злачынец, і ў мяне тэрміналогіі такой нават не існуе ў маім лексіконе, ізврашчэнныя, напэўна, погляды, каб вось такое тварыць з людзьмі, а яны не даюць ніякія рэчы прыватныя, то бок гэта паста, шчоткі, мыла, тыя ж наскі, панчохі беларускай, ўсё гэта забіраецца, людзі не маюць магчымасці ўзяць прыватныя рэчы. Вы ведаеце, што мы ўсе ходзім з торбамі за плячыма, гэта нашы такія трывожныя торбы, іх проста забіраюць і больш не даюць карыстацца. Нават калі там нейкая ежа засталася альбо нешта іншыя прыватныя рэчы, да іх доступу няма, і людзі застаюцца вось тымі прыладамі, якія ім там выдзяляюць. Што расказваў Мікалай Маслоўскі? Калі ён знаходзіўся падчас свайго тэрміну на Крэсціна, яны там дамовіліся з сакамернікамі сваімі, што ён не будзе браць, што яны не будуць браць вось гэтыя сябры, калі ўсё будзе добра, то за Крэсціна 7 у памежу. Так, добра. Заўтра я дадам інфармацыю. Сцежце, калі ласка, за стрымамі прыкладна з 2 гадзін дня на маім канале альбо на канале Народная грамада. З 2 гадзін дня я паспрабую выйсці ў стрым, каб з вамі абмеркаваць падзеі, якія адбываюцца. Так вось, што казаў Мікалай Маслоўскі. Там ёсць зашыўленыя гэтыя матрасы. І у камеры на 4 людзей сядзяць 5 людзей. І яны вырашылі, што яны не будуць зашыўліваць гэтую камеру, яны будуць карыстацца тымі матрасамі, якія ў іх ёсць, і яны проста мянялі іх, то бок, нехта спаў, нехта не спаў. Да паліклічных ставяцца вельмі дрэнна, гэта пастаянна стукаюць у дзверы, іх будзяць, спаць ім не даюць. Кожныя, калі тут я б хацела адзначыць усе, абсалютна усе. Ой, Олександр Беспалый, я вас вітаю в чаті, мені дуже приємно вас бачити. Я думаю, що якби ви хотіли додати якусь інформацію, вам треба дати модераторку, і, до речі, такі люди, мені здається, повинні бути з ключиками, тому що вони дуже важливі для мене кожний. І што Маслоўскі з гэтага боку казаў, што да палітычных, усе палітычныя вязні, яны былі ў карцеры, абсалютна усе. І на тым тыдні мы чыталі інфармацыю, што Вольгу Мікалайчык трымалі ў карцеры 17 дзён. То бок 17 дзён у карцеры гэта, прабачце, скажу расейскай, трэба быць абсалютным ізврашчэнцам, што так здзекавацца над жанчынай. Карцер – гэта маленечкая комнатка без нічога. Толькі шконка, яна о 6 гадзіне ранку прыбіраецца, і о 10, калі я не памыляюся, яна адкідаецца. Там няма матраса, людзі спяць проста на вось гэтых дравяных нейкіх дошках. Там плюс ёсць металёвы нейкі стул, на якім яны могуць пасядзець. І Мікалай Маслоўскі распавядаў, што на ім немагчыма сядзець, таму што там і рукі, і ногі зацікаюць зацікае ўсё. І гэта проста здзек. Я не ўяўляю сабе 17 дзён у карцеры, і што яна павінна была зрабіць такога, што ёй далі такой тэрмін. Таму прывіт усім тым, хто выконваў гэтыя злачынныя наказы. Прабачце мне маё, калі ласка, але вы абсалютна, на мой погляд, хворыя людзі на галаву. І вам трэба не на Крэсціна сядзець, а ў псіхдыспансеры. Гэта моя прыватная думка, гэта не партыйная. Хаця я ўпэўнена, што там вялікая колькасць людзей далучылась да маіх меркаванняў з гэтага боку. Вось, такім чынам, у карцеры стукаюць у дзверы кожны час, то бок ім там у тых жудасных умовах, якіх яны знаходзяцца, не даюць адпачываць, кнігі не даюць. Пані Марына Адамович паведамляла, што толькі на Валадарскага, калі забралі Мікалая Статкевіча, ён пабачыў папяровыя нейкія вырабы, гэта газеты, гэта
нейкая інфармацыя, да якой ён мог крануцца. Дагэтуль мне распавядалі, што забаронена чытаць, то бок 24 гадзіны ты вось у такіх умовах жудасных. Зноў ж такі кажу, я нікога не пугаю, не трэба баяцца турмы, таму што ўсе, хто павяртаўся, і Валентин Троцкі распавядаў, дарэчы, Валентин Троцкі, у мяне не атрымалася запісаць з ім інтэрв'ю, але я з задавальненнем дадам пераклад на беларускай мове зраблю. Ён напісаў ужо 4 такіх паведамлення, як ён адбываў свой тэрмін, і я мяркую, што трэба іх агучваць, трэба паказваць людзям, праз што яны за нас прайшлі, каб калі ўлада будзе не злачыннай, мы гэта маглі прыбраць і больш ніколі да гэтага не павяртацца, таму што, кажуць, рыба гніе з галавы, мне здаецца, што там ўлада, яна проста ваняе і смярдзіць уже з кожнага куточку. Таму, на жаль, мы зараз апыніліся ў той сітуацыі, калі, ламаць трэба ўсё, проста ўсё. І ў тым ліку меркаванні і погляды тых, хто зараз сілавымі метадамі спрабуе на нас неяк націснуць. То бок, мы бачым, гэта ёсць, хтосьці сказаў, што Мусарэла лукашэнкаўская, а міліцыя яна прыбеларуская. Дык вось тыя, хто фатаграфаваўся пры пагонах і паказваў, што мы з народам, шчыра вам дзякую, калі вы не фэйкавыя, мы сцежам за вамі, і мы ўпэўнены, што вы прыйдзеце на дапамогу да нас, калі гэта будзе патрэбна. Таму тыя, хто зараз проста варуе людзей з вуліцы і здзекуецца на Акрэсціна і ў СІЗА, я ўпэўнена, што праўда за намі, і гэта вас дагоніць, вы будзеце адпавядаць згодна заканадаўству. Камусьці дададуцца, я ўпэўнена, там палове трэба спраўкі даваць, што ў іх проста з галавы не ў парадку, а камусьці даваць рэальныя тэрміны за тое, што яны дазволілі сабе так здзеквацца над людзьмі. Таму у гэтым сэнсе так, працуем таксама і ў гэтым напрамку, збіраем інфармацыю. Зараз распавяду, для чаго мы збіраем інфармацыю і як яна нам насправді дапамагае. Так, давайте з вами трошки. Як каже Дімон, чатом треба жити, Олена, чатом живемо. Яка ти сьогодні файна, щиро дякую. Сябры, вы зараз, Александр Беспал у нас в чате, коли ласка, вы можете натиснуть на иконочку, а еще можете поглядеть у меня на канале, есть мои сябры, каналы, якія я переглядаю постоянно, там так само есть Александр, тисните просто и выходите, долучаетесь до его. Великая суполка разумных, пригожих людей, я з задовольнением засюди і у чаті, стежу за чатом, що пишуть люди, звичайно, Александр викладає відео, і ви можете просто, як я роблю, вмикаєте і насолоджуєтеся розмовою. Мені завжди яна відповідає етичним поглядом, але Олександр себе поводить добре, а його розмовники, особливо, коли не за перебриком, не засяде. Тому глядите и стежьте за ситуацией, вы будете больше ведать, что отбывается в Беларуси, вы будете больше ведать, что отбывается в Украине. Это важливо, потому что, некоторые кажут, что мы идем украинским шляхом, я тут не погоджаюсь, у нас наш белорусский шлях, и выником наших з вами подій буде наша з вами праца. Тому яны могуць нам выключна дапамагчы інфармацыйна, подзяліцца сваім опытам, а ўжо ўсё астатняе залежыць выключна ад нас. Таму прыслухоўвайцеся да іх, таму што яны нам раюць толькі лепшага. Нагадваю, небяспека Беларусі зараз гэта таксама, на жаль, і праблема Украіны. Таму што калі будзе мяжа з боку Беларусі даступна маскалям, я не буду продолжать свою думку, вы все ведаете. Сегодня на Эспресо показывали фильм про Донецкую котельню «Изоляция». Жахливые речі люди розповідали, а центр Московінський завжди зайди перетворили на в'язницю котельню. До речі, ведаете, тут цікава інформація до нас долетіла. Я не буду казати, хто гэта зробив, гэта один з наших політв'язнів. Яны казалі, што прыязджаюць людзі ў цывільным, і іх баяцца нават тых, хто працуе на Акрэсці. То бок, што яны там робяць, невядома. І хто яны і што яны, вельмі велічэзнае пытанне.
Таму тут вельмі цікава будзе потым даведацца, хто яны і з якой мэтой яны прыязджалі да палітвязняў на Крысціну. Я не могу зараз спасылацца на трэцяга чалавека, я дакладна не ведаю гэтую гісторыю, таму што прыватна мяне там не было, але інфармацыя да нас такая паступіла, што магчыма гэта КДБшнікі і яны не беларускага паходжання. Таму што вельмі ў іх такія, ну, ведаеце, так што чакаем. Мне здаецца, што гэты, які называе сябе братам, ён зусім нам не брат. Ну, гэта я давно ведаю, але беларусы яшчэ мяркуюць, што як Цыпкала замовіў. Слухайце, ну, мне здаецца, яму таксама трэба прозвішча даць таракан нумар 2, таму што ён заклікае тых, хто за паребрікам. Ну, то бок, такі, нейкія дурніцы зараз піша, я гляжу за ім сцежу, і мне не зразумела, на якім боку чалавек. То бок, ты беларускага паходжання і такія рэчы робіш, ну, мне не зразумела проста. Ау, Тамара Філатова, мой любимый ключик, вітаю. Вітаю. Так, є Беларусі у вас своя ситуація. Так, я абсолютно згодна, не трэба нас зараз ні з Арменією параўніваць, ні з Україною, ні з Грузією. Беларусы яны іншыя ментальна. Так, ёсць рэчы, якія вельмі падабаныя паміж сабой, але тым не менш мы не выкарыстоўваем чыты сцэнар, то бок, ну, мы абсолютно в этом сэнсе не сцэнарныя. Мы прапрацоўвалі ідэю, мы яе зараз адпрацоўваем, і я вельмі хацела спадзявацца, што мы давядзем яе да гэтага лагічнага фіналу. Гэта байкот, але да байкота павінна сфармавацца гэтая грамадзянская пазіцыя, таму што я бачу, што беларусы яны неяк, ведаеце, зараз загубіліся, то бок яны чакалі лідара, вялікую колькасць людзей закрылі. Я нагадваю, хто не ведае, 22 палітвязні у нас афіцыйна замоўлена. У нас сидять блогеры, у нас сидят активисты, у нас сидят лидеры оппозиции, это Миколай Статкевич, Паша Северинец, Сергей Тихановский, іншыя люди, 17 криминальных справ. То бок, ну, я і казала, і кажу, і буду казаць. Кожны за вас адпавядае за сваё жыццё. Чаму вы лічыце, што вы можете даверыць сваё жыццё іншаму чалавеку? Той, хто сядзіць зараз пры ўладзе, гэта выключна менеджер, які выконвае за нашыя грошы. У народнай грамадзе прыватна яго называюць НИОП. Незаконна абраны выконваючы зобавязанні прэзідэнта. Ён НИОП, то бок, ну, для нас ніхто, абсалютна. Ён злачынец, таму што, ну, тут нават не трэба прыводзіць прыклады, вы ведаеце ўсё самі. За 26 год вельмі багата пытанняў зараз. Таму не шукайце лідара, ну, ён вам не патрэбен, абсалютна. Беларусы, як казала, і 1000 разоў яшчэ скажу, вы кожны для сябе лідар, тому што вы, выключна вы адпавядаеце за сваё жыццё. Вы карыстуецеся сваім правам голасу. Вам не патрэбен чалавек, які прыйдзе і скажа, у цябе ёсць права голаса, ты можаш яго ім скарыстацца. Ну, гэта ж, ну, прабачце мне. Мне не патрэбен пастыр, я іду сама па сабе. Мне не існуе стаднага інстынкту. Я абсалютна вольны чалавек, я меркую, што я маю права рабіць, ну, тое, што адпавядае заканадаўства, рэчы канстытуцыйна ў тым ліку. Канстытуцыя мне не забаронена прыходзіць на плошчадзь і казаць, я не згодна з уладай. Мне гэта ніхто не забараняў. Таму гэта адпавядальна зараз прыватна кожнага, і не шукайце сцэнарыі. Калі адбываліся падзеі ў Грузіі, у іх не было сцэнарыю. Калі адбываліся падзеі ў Малдове, таксама яны не карысталіся ніякімі сцэнарамі. Ва ўкраіне падзеі таксама яны ішлі ад сябе. Яны былі не згодны з тым, што адбываецца вакол іх. Таму я лічу, што лідар кожны з вас. Калі вы адчуваеце ў сабе сілы і вы кажаце, я не згодзін, я ўжо распавядала гэтую гісторыю, мне вельмі спадабалася цытата, калі сказалі, адзін з актывістаў сказаў, калі да мяне звярнецца мой внук і спытае, деда, а што ты зрабіў для рэвалюцыі ў Беларусі, я не хацеў бы адпавесці, што проста стычаў па каструлі. То бок, ну, адпавядайце за сябе кожны.
Ви бачите, зараз люди роблять велопробіги, яны вельмі цікавыя. Потому что яны вмикають музыку, и великая колькость. Сегодня глядела по Минску, но мне здається, больше за 50 человек было задейнічана ў гэтай акцыі. Ну так, ёсць верагоднасць, што затрымаюць. Але, ну, па-першае, мы бачым, што вельмі великую колькасць людзей просто адпускаюць. Я так разумею, што на па-першае, не хочуць баламуціць міжнародную суполку, потому што яна адгукнулася. І па-другое, на Акрэсціна, ну, фізічна просто не выстачае месцаў. Ось і ўсё. Затрымваюць на некалькі гадзін. Нічога бывае такое час ад часу, што нават ніякіх дакументаў няма. Я нагадую, хто не ведае, затрымаць маюць права не больш за 3 гадзіны. Таму, ну, 3 гадзіны пабыць. Зато вы выехалі на вуліцу і вы сказалі фе сваё. Таму я мяркую, што нельга гэтага баяцца проста. Прыватная, ну, мне не страшна. Я хожу і вольна хожу. І вось такія лакацыі. Я была каля Сімбал-Ба і бачылася з хлопцамі, якія там працуюць. Ну, нічога страшнага насправді. Хаця там стаяць час ад часу аўтазакі. Не боимся, тому что мы громадяне нашей краины. И нас треба чуть. Международная суполка. Давайте расскажу, что там у нас відбувається. Я вибачаюся, Олена, заробились із самої конкретної держави ми, а далі будемо бачити. Виктор Пет, странно, что вижу, тут нужна всеобщая мобилизация без разделения на своих чужих. Абсолютно згодна. Вам треба розробляти комплексну програму бачення країни як національної держави білоруського народу. Не лише відродження мови, а й економічну програму, екологічну країну для людей. Так. В'ячеслав Стадевич, вітаю вас. Андрій Танк, вітаю. Дуже приємно, що ви завітали. Євген. Євген відає, білорус. Тут українців навіть більше, ніж білорусів, приємно. Ну так, моя суполка, вона проукраїнська була довгий час, і коли я глядела статистику, у мене одного часу статистика була, коли меня глядела 97% украинцев. Зараз я больше-меньше отравнялась, и до меня долучаются белорусы. Для меня это важливо, потому что я розповідаю частей за все про події, які у Білорусі відбуваються, і тому мяркую, що білорусам так само треба ведати, що каля їх. Міжнародна суполка. Що тут відбувається? Я приватно вельмі здивована, тому що хто глядзеў стрим на народнай грамадзе падчас, калі не затрымвалі, гэта я ўжо блытаю паняцці, выкрадалі Вероніку Мішченко, выкрадалі Сашу Гречишникова і таксама выкрадалі Лёшу Ананіча. Я вельмі так, мне было вельмі складана, я кричала ў камеру, дзе Еўропа з яе салідарнасцю, чаму вы мочкі сядзіце на дупе, у вас у цэнтры Еўропы гвалт, у вас крадуць людзей, у вас фактычна у цэнтры Еўропы знаходзімся, у нас мяжа з амаль, ну, акрамя адной усе еўрапейскія краіны, усе, і у тым ліку Украіна, таму што яна ідзе дэмакратычным шляхам, я лічу яе ўжо 100% Еўропай, у юрысдыкцыі еўрапейскай сям'і я маю на ўвазе. Дакладна яна, як Беларусь, заўсёды была у часціны еўрапейскага гэтага суспольства, суполкі беларускай. І што? Я не кажу, што яны пачулі мяне. Не. Але тую колькасць зараз сцягаў, якую я бачу, ну, гэта для мяне просто, ну, шикандос, насправді. Величезная колькасць краін свету. Величезная суполка беларусаў. Беларусы, хто за мяжой? Павяртайцеся дадому. Дапамагайце нам тут. Я, мабыць, зараз непапулярную рэч скажу, але вас, я ведаю, не вельмі цікава трымаць на Акрэсціна і затрымваць, таму што вы, ну, часцей за ўсё грамадзяне іншых краін. Але калі вы лічыце сябе беларусам і калі вам боліць за нашу краіну, знайдзіце некалькі дзён для того, каб дапамагчы нам плячо а плячо адстаяць наше законнае права адбіраць. Вы ведаеце, калі гэта ўсё будзе адбывацца, таму гэта не заклік, гэта прапанова папіць каву, схадзіць у беларускую кавярню з БЧБ-сцягам і
дапамагчы сваім братам, сябрам, грамадзянам адстаяць права на выбары сумленныя, о якіх мы марым ужо 26 год. Таму хто знаходзіцца за мяжой, вам рэспект. Мы вас бачым кожны дзень у вялікай колькасці. І гэта вельмі матывуе нас, таму што мы не засталіся пакінутымі. Гэта вось такі адрэналін, які вы нам даеце, мы яго адчуваем. І я вам прыватна кожнаму кажу шчыра дзякую, што вы знаходзіце час, вы знаходзіце магчымасць. І самае галоўнае, я бачу бэча-басцігі. Для мяне гэта вельмі важліва, таму што гэта азначае, што сімволіка, як бы яе не спрабавалі знішчыць, як бы яе не спрабавалі дыскрэдытаваць, яна родная, яна наша, беларуская, БЧБ, пагоня побач. Таму я кажу вам шчыры дзякуй за тое, што вы прыносіце іх на плошчы, робіце гэты сцяг вядомым. Для беларусаў гэта вельмі важліва, таму што нас падчас незаконнага рэферэндуму, на жаль, лішылі нашых галоўных сімвалаў, гэта нашага гербу, пагоня і нашага сцяга БЧБ. Мне здаецца, прыйшоў час нагадаць пра іх, каб кожны беларус адчуў гэта ў сэрцы. Таму дзякуй вам і рабіце ад сябе ўсё магчымае, каб тут былі беларусы. Мы ліцвіны, мы моцны. Таму шчыра дзякую вам. Плюс, вітанне, Анатолій Іванович, шчыра дзякую, што завіталі, я рада вас бачыць. Так, мы тут змагары, як нас называюць, думаюць, што абражаюць. Не, гэта комплімент для мяне. Калі мне кажуць, што ты змагарыха, гэта клёва, насправді. Я звярнулася да украінскай суполкі. Чаму? Тут, напэўна, зараз на фоне таго, што вельмі шмат зараз украінскага з'явілася побач са мной, я б хацела вам проста дакладна данесці, што гэта для мяне азначае і чаму саме да іх я звяртаюсь і якую падтрымку мы ад украінцаў атрымаем. Я не кажу, што Украіна адзіная мы жывем. Не. Я зноў ж такі цісну на тое, што зараз велічэзная колькасць краін нас падтрымвае. І я звяртаюсь да тых беларусаў, якія за мяжой знаходзяцца, паглядзіце, калі ласка, як да нас зараз ставяцца украінцы і як яны нам дапамагаюць. Я ўжо казала, існуюць ужо, яны ўжо фізічна існуюць такія украінска-беларускія метадычкі. Іх база, яны прайшлі вельмі складаны шлях. І яны яшчэ у той трансфармацыі да дэмакратычных інстытутаў. Не ўсё так добра, як бы хацелася. Але яны ідуць, упэўнена. Яны ведаюць вось тую фінальную стадыю, да якой яны павінны ісці. Яны ведаюць, якім шляхам яны ідуць. Яны замовілі. Яны будуць карыстацца тымі пазіцыямі, якія выкарыстоўвае Еўрапейскі Саюз. Яны ідуць у НАТО, каб абараніць сваю дзяржаву. Я зараз не кажу, што Беларусь павінна быць у тандэме з кім-то. Пакуль да гэтага яшчэ далёка. Давайце мы абаранім краіну і адстаім сваю незалежнасць, таму што тыя водгукі, якія зараз даносяцца да мяне прыватна, яны для мяне вельмі дрэнныя, таму што я бачу, што ў краіну проста прадаецца краіна амаль што дарам, разумееце? Гэтага мы дапусціць не можам. Яны дапамагаюць інфармацыйна. Яны дапамагаюць нам з нейкімі лістоўкамі, відэарысам, музыкай. Дарэчы, музыку, зараз існуе суполка беларускай музыкі, мы яе стварылі разам з украінцамі, таму што яны сказалі, што калі ёсць беларуская музыка, беларусы адчуваюць сябе больш матывованымі, гэта вельмі важліва. Калі вы паглядзіце любы стрым украінцаў, якія знаходзяцца на любой акцыі, яны спяваюць гімн некалькі разоў, гімн, то бок, гэта вельмі хіднае. І ў нас павінны быць вось такія рэчы, якія нас аб'ядноўваюць, якія кажуць, мы беларусы, мы будзем адстойваць свае правы. Карыстуйцеся беларускай музыкай. Абавязкова там, мабыць, мне трэба дадаваць, я проста не паспявала гэтага зрабіць усяго. Слухайце, глядзіце, мы збіраем інфармацыю.
Яны дапамагаюць нам інфармацыйна, яны збіраюць па розных суполках відэа, фотафайлы, яны робяць відэарыс, дадаюць туды музыку. На народнай грамадзе час ад часу вы можаце пачуць стрым, ён ідзе цэлы дзень, дзе мы альбо пра палітвязняў распавядаем, хто зараз знаходзіцца, альбо нейкія падзеі, якія адбываліся падчас акцый. І гэты стрым, ён цэлы дзень круціцца, так, ён цыклічны, ён зацыклены. Мы робім гэта спецыяльна, каб кожны беларус па магчымасці ў любы час зайшоў на канал і паглядзеў інфармацыю, якую мы збіралі некаторы час. Гэта вельмі важліва. Таму сцежце за анонсамі, звычайна мы запускаем стрымы зранку, а 6, а 7 ранку, і яны да позняга вечара ідуць. Каб вы разумелі, гэта ўсё збіраюць украінцы для нас. Таму што мы зараз вельмі вымушаны займацца ўнутрашнімі справамі. Яны дапамагаюць вось такім чынам. Я не лічу, што яны ўтручаюцца неяк у нашыя падзеі, але дапамога ў гэтым сэнсе яна велічэзная проста. Той час, які мы вытрачалі на збор інфармацыі, склейку відэа, файлаў, фотафайлаў, гэта музыка наверх, яны ўсё робяць гэта дапамагаючы нам. Прыслухоўвайцеся да іх, таму што яны, зноў ж такі, яны прайшлі вельмі складаную гісторыю. Мы не ідзем па ўкраінскаму сцэнарыю, і нават яны ўжо гэта вызнаюць. Мы іншыя, зусім іншыя. І інфармацыйна нам зараз, на мой погляд, лягчэй, чым ва ўкраіне было падчас падзей, які адбываліся ў 13-14 і паследуючых гадах. Мы зараз мацней інфармацыйна. У нас інфармацыя распаўсюджваецца хутчэй. У гэтым сэнсе у нас ёсць бонус. Таму карыстайцеся, прыслухоўвайцеся, далучайцеся да суполкі народнай грамады. Мы распавядаем там усе астатнія навіны. У мяне ў апісанні ёсць пасыланне на канал народнай грамады. Там ёсць усе абсалютна паведамленні пра тыя суполкі, дзе мы працуем, на якіх пляцоўках мы працуем. Прыватна я працую яшчэ на украінскіх суполках. Час ад часу вы можаце мяне пабачыць у Піра Снайдерса. Зараз я, мне вельмі прыемна размаўляю з панам Александром Беспалым. Час ад часу я таксама буду у яго суполкі з'яўляцца. Канал Інтэрхунта, канал Наша Украіна Русь, по сэдэнькі в чацвер я спрабую выходзіць, калі ў мяне ёсць магчымасць, я заўсёды там ёсць. Сцежце, калі ласка, з інфармацыяй. Яно па накатанай, вы потым арыентуецеся вельмі лёгка, што адбываецца. Таму не пакідайце, заходзьце да нас, далучайцеся, гэта вельмі важліва. І зноў ж такі, да міжнародных суполак звяртаюся. Вы можаце нас падтрымаць інфармацыйна. Гэта вельмі матывуе беларусаў. Калі яны адчуваюць гэты дух беларускі, проста вось гэтыя ціхія акцыі, якія мы праводзім, гэта таксама закон таго, што нас бачаць за мяжой. Гэта клёва. Значыць, Беларусь, яна не знята з павесткі дзённай. Значыць, пра нас будуць казаць. І прыйдзе час, калі на міжнародных арэнах нас будуць абмяркоўваць і дапамагаць. Гэта важліва. Калі мы выйдзем з нашым пытаннем небяспекі ў краіне, у нас дыктатура пануе. У нас фактычна кіроўца працуе выключна для сябе. Ён баіцца страціць уладу, таму што яму прыйдзецца адпавядаць за ўсё тое, што ён зрабіў за 26 год. Ён гэтага жудасна баіцца. А міжнародныя суполкі, вы ведаеце, міжнароднае права павінна працаваць на ўсіх узроўнях. Мы да гэтага заклікаем. Мы звяртаемся ў ОАН з заклікамі, каб выпусцілі нашых палітвязняў, каб звярнулі ўвагу, што нас катуюць людзей. 21 век на вуліцы, цэнтр Еўропы. Мы ж не бананавая, прабачце, рэспубліка, дзе проста, забілі на гэта ўсё. Не. Таму я звяртаюсь да міжнародных суполак. Не. Я не крычу за зялёных чалавечкаў гэтых за калючы дрот, як заўсёды. Я сваю пазіцыю не зменьваю, і я перабывацца ў паветры не буду. Вось таго, хто намапіў мяне зверху за калючы дрот, роў з кракадзіламі, няхай яны там сядзяць, абмяркоўваюць абнуляцыю свайго пыла. Яны нам тут не патрэбны. Але я шчыра кажу, іх тут вельмі багата. І мне, прыватна, небяспечна, што яны тут сядзяць
і спрабуюць неяк уплываць на падзеі, якія ў Беларусі. І ідзіце да беса, мы вас тут не чакаем. Сядзіце ў сваёй велічэзнай краіне і, калі ласка, пануйце там. 49. Так, давайте з вами. І, напевно, я зараз включу нейкую прыемную ўжо музыку і пайду збіраць інфармацыю далей. У рулетку не пайду сёння, тому што я бачу, што у меня новы інтэрнет дрэнна працуе. А у хуткім часе я павінна змяніць лакацыю, і я вельмі спадзяюся, што там будзе добры інтэрнет, і я змагу з вами паходзіць па вуліцы. Беспалый то казак из Харькова. Вам до таких Александров Беспалых, ну, процентов 20-30, я уверена, что, ну, Україна, вона і так понад усе, а це була б краща країна в світі, тому що з його міркуваннями, з його ставленням до своєї країни, ну, кожен українець повинен гэта адчуваць. Так, я вельмі поважаю його, я з величезної, я нагадую, сябры, хто забыў, донаты збіраюцца у тым ліку і для Александра, нам вельмі, мне прыватна, вельмі важліва, каб у Украіне загінула менш людзей. Ён робіць усё магчымае для гэтага, таму донейшн, калі вы бачыце яго апісанне, я зараз да яго звярнуся, калі ёсць донаты, я іх зачытаю, калі ласка. Некаторую частину грошаў я ўжо накіравала, але, на жаль, за рахунак того, што я не працую амаль у YouTube, збор у гэтым месяцы будзе вельмі маленечкі, але ўсё тое, што я збіраю, яно ідзе на дапамогу. Таму, калі ласка, знайдзіце магчымасць дапамагчы, таму што для мяне прыватна гэта важліва, таму што дапамагаючы ім, потым яны дапамагаюць нам, і таму мы адзін аднаго называем брат і сестру, як я чую, то бок, ну, мне здаецца, яны вельмі за нас перажываюць зараз, і у іх таксама сэрца баліць за Беларусь. Друзі, можливо, хтось забув подобайку. Друзі, можливо, хтось забув задонатити Олені за те, що я таки вийшла в ефір. Нагадую, гэта наши две сям'і. Так само мы взяли яшчэ одну сям'ю, потым распавяду пазней трошки, мы дапамагалі астанні раз так само. І плюс у нас ёсць Саша Беспалы і Святослав Щербіна. Медикам у гэтым месяцы я не ведаю, напэўна, ўжо не будем дапамагаць, таму што там больш-менш сітуацыя адраўнялася. Будем спрабаваць збіраць на Buy Help нашим медикам беларускім, тому што у Беларусі пандемія, жудасная статыстыка, пандемія ёсць. Нашы брэшуць, што яны пабядзілі ўсё, пабедуны гэтыя, нічога у нас перамогі няма, ў гэтым сэнсе хварэе вялікая колькасць людзей, і, на жаль, гэты генацыд, ён прадоўжваецца ў маёй краіне, таму, калі ласка, беражыце беларусы сябе, выкарыстоўвайце маскі, перчаткі, вы ведаеце ўсё прыватна, што трэба рабіць. 21 століття, так, у беларускай мове 21 стагоддзе. Я, мабыць, сказала, мабыць. Союз Украины и Беларуси будет в будущем одним из самых прочных на планете. Зараз наша головная мета повернуть себе право обирать. Разумеете, без гэтага мы ничего зрабіць не зможем. А право обирать мы можем выключна праз бойкот. Ніяких забастовок. Баставаць не мае сэнсу. А вось бойкот выбораў, гэта так, гэта працуе. Доўгі пратэст выбораў. І ён пачацца павінен не 9 жніўня, калі ўжо ўсё. 9 жніўня будзе позна. 9 жніўня можете збіраць валізы, хто паедзе на Акрэсціна, а хто паедзе за мяжу. Гэта будзе ўсё 29, калі до 9 нічога не зменіцца. Я шчыра кажу, валіза і альбо на Акрэсціна, альбо за мяжу. Вось мне падказваюць, турма будзе. Мабыць, турма будзе. Так, гэта прызрак камунізму, гэта жах. І я учора была, паслячора я была на плошчы,
Тримати мені 7, я не можу. Це такий жах, такий здек над моїми вухами, жудосно просто. Такой совок, сябры, такой щирый совок, это просто жах. Просто такое все забітоване, ужас. Я не приймаю діло в этом, ходять з гэтими лентами жудосними, ганебними абсолютно. Это жах. Это жах. Так, збольшого розповіла. Поспробую змінити у хуткім часі локацію. У мене буде така маленькая студія. Ну, я так планую. Хто мені її забезпечить, він ще не ведає, конечно, що я планую собі маленькую студію, але тим не менш, я міркую, що вона у мене буде, тому ми зможемо виходити з вами у ефір у інших пригожих умовах, і це буде кльово. Так. Василько, вітаю! Я вже так засумувала за вами, я вже хоч ще хочу повернутися до наших суполок і вже бомбіть, пости, як все. Оксаночка Живичка, сонечко, вітанечко моє. Хочу вельми познайомитися з Білим Легіоном. Так, Білий Легіон, я не замовила, що вони повертаються, але більше вони зараз будуть нам допомагати так само інформаційно. І, до речі, сябри, з'явився цілий альбом Білого Легіону. Ви можете послухати пригожу білоруську музику. Я скидываю час от часу повідомлення у Народну громаду. Там можна поглядіти і перейти. Допомога родинам загинутих в рамках проєкту «Сумісно з українськими сябрами». Так, Донат.ua. Коли ласка, допомагайте мне в этом сенсе, потому что, я не хочу, чтобы я не отчували, что я их покинула. Это не так. У меня были некоторые там гроши на Donation.ua, я уже все отдала пану Василю, и он будет у хуткім часі это все раскидывать. И, конечно, я бы хотела ему такую приемную сумму закинуть, потому что наши детки я найлепші у світі. І плюс треба зробити допомогу пану Олександру. Тому щиро підтримуйте, коли ласка. Зараз я повернуся до донейшена і обов'язково розповіду, що там відбувається. Таке відчуття, що із кіно зайшов в реальність, «Властелин колец», «Дві башні» і інші. Так! Я сама, розумієте, я час від часу, я просто, я не можу повірити, що я живу, я була у Європі, я бачила, які там коштовності, як там люди себе відчувають, да? У їх навіть очі інші. І коли я сюди повертаюся, я завжди плачу чомусь. Я так не хочу, особливо коли я з України повертаюся, я завжди плачу. Тому для мене це вельми складана ситуація, історія. Олена, та це жах якийсь, ви навіть секретний чат не заходите, Василько. Я сьогодні обов'язково зайду в секретний чат і обіцяю. Так, я зайнята працею, і мені просто зараз, у мене країна. Розумієте, вона у серці, вона у голові зараз, і тому я повинна зробити все можливе, щоб з моєї країни було все добре. Тому щиро вам дякую за все те, що ви робите для мене. Так, я вам зараз включаю кльову музику, ми будемо слухати. Ось вельми чудовну мені таку нагадувалку скинули. Миколай Статкевич нагадує, що кожну неділю вельми багато голодних голубов і крис на площі нашого городу. Їх треба буде покормити з 12 до 13 години. Що ми можемо відповісти Миколая Статкевича? Є питання, так, і відповідають сябри. Так, я приеду, у меня шмат кормов для малых моих братов. Так само есть отповедь, могу только 9 жнивня, одна вольная неделя. Никуда я не хожу, лепей стрим с голубами на канапе погляжу. И, знов придется потеть у маски з камерой, а потом еще и рапорт писать, пишуть нашим тихарам. Тихари, хлопці, я так була на вас обурена, а зараз я вас просто не розумію. Ви такі молоді, у вас усе життя попереду, а ви ведетеся за 3 корки хліба. У прямому сенсі.
Я б зразумела, каб вы атрымвалі дзейсна нейкія, ну, калі можна гэта назваць грошы. Вы свою душу продали дьяволу, калі так можна сказаць. Я вас не разумею. Пераходзьце на бок светлых. Ну, я не буду вам падказваць, што можна з камеры зрабіць. Не, яе сапсаваць не абавязкова, але можна выпадкова не пусціць запіс. Альбо згубіць флешку. Альбо просто не адчыніць аб'ектыў. Не саромцеся. Гэта не прыгожа. Мы вас ведаем. Вашыя фота гуляюць па сетках. Імёны вашых радзім гуляюць па сетках. Я не уяўляю такую сітуацыю, калі моя мама побачыць мяне ў чырвоных такіх налепках з подпісам «Гэта я пасадзіў чалавека на 15 сотняў». А вы гэта робіце. Вы брэшаце ў судах. Вы людзей садзіце на сотні. У нелюдскія умовы. Задумайцеся, калі ласка, над гэтым. У 25 год быць тыранам – гэта жудасная гісторыя. Пачуйце мяне, калі ласка. Я спадзяюся, што некаторыя яшчэ рэчы ў вас вось тут. Совесці трохі засталося. Подумайте, што ад сябе вы можете зрабіць для гэтай краіны. Таму што калі вы ёй зарадзіце, яна зарадзіць вам. Так, я не бачу, што мне пішуць у прыват. Гэта вельмі прыемна. Сябры, чуть не забыл. Слухайте, забыла. Зараз, я нагадваю, сябры. Дзякую, пані Хелена, добраніч, свят жыве ў Беларусі. Так, сябры, галоўная тэма. І дачакайцеся, калі ласка, канцоўкі стрыма, таму што песню, якую я вам паставлю, вы будзеце ў шоке, я вам абяцаю. Без Б. Галоўнае, забыла, што я хацела сёння распавесці вам. Без Б. Беларускі звязок блогераў. Хто яшчэ не стаў блогерам? Альбо марыць стаць блогерам, альбо марыць стаць не блогерам, як я. Бярыце камеру ў руку. Я пачынала стрыміць з Фейсбуку, таму што ў мяне была маленькая колькасць падпісчыкаў. Але для мяне галоўнае было даносіць інфармацыю. Нават калі вы проста сядзіце і нешта робіце, нейкія відэарысы праз вакенца, з вуліцы. Для нас кожны дакумент, відэафайл – гэта падтрымка міжнародных суполак. Яны даведаліся, што ў Беларусі генацыд адбываецца выключна за рахунак таго, што мы з эпіцэнтра падзей вели стрымы, здымалі відэа, рабілі фота. Гэта вельмі важліва. Вы можаце, насправдзе, гэта моя прыватная гісторыя, вы можаце камусьці ўратаваць жыццё, калі вы свайго часу данесеце інфармацыю. Гэта вельмі для беларусаў зараз важліва. Таму звяртайцеся да беларускі БСВ, да нашай суполкі, беларускі звязок блогераў, Антанас Куракас, я, Хелен Мінская, нашыя блогеры, іншыя, мы зробім спіс, хто ўжо далучыўся, хто мы яшчэ яе фармуем. Таму вы можаце мне напісаць у прыват праз народную грамаду, знайсці мяне праз Піра Снайдерса. Ён ведае ўсе мае суполкі, у якіх я ёсць. Пір Снайдерс, ён сетак не знікае. Таму праз яго вы можаце пакінуць мне паведамленне. Мы абавязкова разглядзім вас і дапаможам і інфармацыйна, і, мабыць, нейкія рэчы, калі, мабыць, вы лічыце, што можаце браць інтэрв'ю, вам патрэбен мікрафон, калі ласка. У мяне цудоўны мікрафон за 2,5 бакса ёсць, я вам магу яго даць, пакарыстацца няма пытанняў. Селфі-палка, калі ласка. То бок я пра што кажу? Далучайцеся, калі ласка, да суполкі. Нам зараз патрэбна вельмі інфармацыйная падтрымка. Калі вы можаце рабіць відэа, фотафайлы, абрабляць іх. Таксама, калі ласка, у нас зараз зрабілі ўжо стыкер на беларускую суполку блогераў. Трэба зрабіць стыкер на беларускі звяз блогераў. Прыватна я гэтыя рэчы, на жаль, рабіць не ўмею, але кажуць, што я балакаю добра. Таму я раблю сваю справу, калі вы можаце дапамагчы іншую справу, калі ласка, далучайцеся таксама і дапамагайце. Таму што
Ну, ми розірватися на все не можемо. Ми не можемо бути одночасово і у Менску, і у Гродно, і у Гомелі. А коли там є наші люди, і вони повідомляють вельми оперативно, ну, це вельми важливо. Це вельми потрібна інформація. Тому, коли ласка, долучайтеся до білоруського зв'язку блогерів. А от коли ви не лічите себе блогером, але ви готові їм бути, ми допоможемо. І не тільки ми. Нас так само є люди, які вже професійно консультації дають у цьому сенсі, тому долучайтеся, коли ласка, до нас, з задоволенням ми вас розглядимо. Тому щиро дякую. Зараз ставлю вам супер чудовну пісню. Ви будете у шокі, а я з вами прощаюся до наступного разу, тому що треба попрацювати. Зараз я знайду вам чудовну пісню. І ми з вами її разом послухаємо. Я зникла, правильно, я зникла. Так, я повертаюсь зараз до вас. Зараз повертаюсь до вас. Будемо слухати чудовну музику. Поки у мене все грузиться, я з вами порозмовляю трошки. Всем привет! Меня зовут Никита Свидл. И последние 10 лет я занимался аналитикой. Я занимался финансовым анализом в Coca-Cola и анализом цен в компании Shell. Ну, нічто... Ой, колиханка, так, чудовна колиханка у Фархада, ніби завтра не знаю, чи встигну. Женева, вітанечка. Нужно создать міжнародну суполку блогерів. Ну, це наступний крок, мені здається, коли ми будемо працювати над цим, то я впевнена, що обов'язково все буде кльово. Сябри, щиро вам дякую. Я вас вельми люблю, я вас вельми шаную. Дякую щиро, що ви допомагаєте нам, і ми відчуваємо вас вельми моцно. Тому живе Білорусь, слава Україні, бережіть себе, тому що ми один одному вельми потрібні. І слухаємо кльову пісню від Білого Легіону. Рубиновый ранок, солнца промень, загойвая раны, выпаливая тень. Узлятай до неба, брат и сестра, полымя греє, отгоняя страх. Радуйся молоду, моцной руце, молодый вир у хуткой раце. Мне барабан, бам, бам, баррикады, сябры, грукаты, гам. Воины ранку, баяры добра, бьются до світанку, тем врагам зышла. Баяры добра, воины ранку, сердце моцные, бьются до світанку.
сонці за хмарой дракон, каменное серце, засячи його, каб уночі греться, радуйся молоду, моцной руце, молодий вір у хуткой раце, б'є барабан, бам, бам, барикади сябри,